Прывітанне, я Артур Камароўскі. І гэта падкаст «Белверш» ад онлайн-часопіса «Таўбін». У першым сезоне падкаста я буду размаўляць з аўтарамі і аўтаркамі часопіса пра паэзію, рыфму, верлібры, немагчымасць і матывацыю пісання тэкстаў, а таксама пра іх любімыя вершы. Першая госця падкаста – паэтка Ганна Шакель. З эпізоду вы даведаецеся, якія 3 чарапахі яе трымаюць, калі апошні раз Ганна здзіўлялася паэтычнай моцы, а таксама ці плануе паэтка пісаць новыя вершы. Прывітанне, Аня. Скажы, калі ласка, як бы ты хацела на дадзены момант сябе прадставіць, акрамя таго, што ты паэтка? Паэтка? Гэтага недастаткова. Ну, можа быць, дастаткова, калі ты хочаш, можаш быць проста сёння паэткай. Калі пільна трэба нешта дадаць, то можна дадаць, што я яшчэ прыкладчыца, але гэта хутчэй адбываецца неяк аказіянальна і не ўцёрлася яшчэ ў маё самаўспрыняцце да канца. Таму няхай будзе паэтка. Ну добра, тады пачнем, напэўна, з таго моманту, калі ты яшчэ не мысліла сябе як паэтку. Я выбраў цытату з твайго верша пра бабу Маню, якая нарадзілася ў сям'і з палямі, сенакосам і лесам. І хацеў спытаць, дзе нарадзілася Ганна Шакель і якім было яе сталенне і дарастанне, што яе захапляла як маладую маленькую асобу. Вельмі мілае пытанне. Ганна Шакель нарадзілася ў Маладзечні ў 1998 годзе і пражыла першыя 4 гады на вуліцы Забайды Суміцкага ў сямейным інтэрнаце на другім паверсе. На шчасце, другі пакой у нашым блоку быў пусты, і там можна было гуляць у мяч, і ён адбіваўся ад падлогі і сцен з рэхам, што забаўляла 3-4гадовае дзіця. З тых рэчаў, якія паўплывалі на мяне, можна называць іх чарапахамі ці кітамі, напэўна, ці сланамі. Выбірай любую жывёлу. Да, беларускай душы, напэўна, ўсё ж такі бліжэй чарапахі. То, напэўна, першай чарапахай акурат будзе баба Маня, таму што у тым глыбокім дзяцінстве я даволі часта хварэла, і мае бацькі маладыя яшчэ там змагаліся за свае кар'еры і не хацелі ці не маглі часта браць адпачынак, каб сядзець на хворай, і таму яны прывезлі з Кузьмічоў з нашай вёскі бабу Маню, якая глядзела мяне, гады 4, напэўна, калі не болей. Яна літаральна з намі жыла, адводзіла мяне ў садок і адтуль забірала. Яшчэ на шляху назад мы маглі зайсці ў краму адпачынак і купіць батончык «Смак» без шакаладнай глазурі. Мы займаліся з ёй такім гарадскім фальклорам, я б гэта так назвала, такія цікавыя рэчы. Напрыклад, паваражыць на картах, на тое, што было, ёсць і будзе. Калі варажылі на мяне, я была картай дамы і хрэсці. Таксама она брала чырвоную нітку і на яе надзявала пярсцёнак, і мы ціхенька, крок па кроку хадзілі па кватэры за тым пярсцёнкам і вывучалі энергетыку хаты, энергетыку кватэры. Праз гэта бабуля нават пераканала маму, каб я спала ў іншы бок галавой, бо там, дзе я спала, было нешта не вельмі добрае. Для мяне хапіла ненадоўга, і вось чамусь я пасля пералегла на іншы. Табе было цікава больш ці страшна, ці што ты адчувала? Не, мне не было страшна. Гэта успрымалася як абсалютна натуральная частка працэсу. Не ведаю, гэта спосаб спазнавання наваколля такі. Ведаеш, у гэтым узросце ты успрымаеш як ёсць, ты не маеш яшчэ гэта крытычнае мысленне. Так трэба і трэба, цікава, добра. Сюды галавой, добра, сюды. Окей. Неяк так гэта адбывалася. Яшчэ абавязкова баба Маня мне казытала ножкі на ноч і расказвала казкі. Я вось думаю, што казкі менавіта былі традыцыйнымі фальклорнымі казкамі. Асабліва мне запомнілася казка пра бяду. Там былі 2 браты, адзін бедны, другі багаты, і багаты ішоў у госці да беднага і, па-мойму, нёс з сабой масла кусок, але як бы не гасцініца, а сабе вось там па дарозе недзе прыдбаў. І вось калі б ён з гэтым маслам прыйшоў да беднага, трэба было б дзяліцца гэтым маслам. Дык ён паклаў яго пад камень, там недзе каля хаты, пасля па гэтых госцях, па адведванні,
забірае это масла, і яму яшчэ бяда. Скочыла на карак. І, значыць, збяднеў гэты багаты брат у выніку, а той бедны руплівай працай усёй сям'і разбагацеў. Калі разбагацеў, то ён дапамог свайму ўжо тады беднаму брату, падзяліў з ім маёмасць, і той як бы зразумеў сваю памылку, і ўсё ж усе шчасліва жылі. Па-мойму, вось такая была казка, і мне здаецца, я яе вельмі любіла і прасіла паўтараць час ад часу, таму, можа, яна і запомнілася. Другой чарапахай могуць быць кніжкі, таму што, я не скажу, што іх было там процьма ці дужа шмат у нас, але яны былі. І свае даінтэрнэтныя часы я любіла іх гартаць, разглядаць, і думаю, што ўвогуле гэта друкаваная прадукцыя, кажучы канцелярызмамі, мяне захапляла. Спачатку так, гэта былі кніжкі, пасля я памятаю сваё захапленне часопісамі дзіцячымі. Мне выпісвалі усялякія часопісы, там і беларускія, і расійскія. По-моему, класныя былі часопісы беларускага выдавецтва, якія называліся «Рюкзачок» для дзяцей, і пасля такі ўжо для падлеткаў рюкзак. Вось я такое выпісвала, чытала. Я памятаю, што мая марай на той момант, то бок гэта мне гадоў 10-11, было, калі вырасту, стаць галоўнай рэдактаркай дзіцячага часопіса. Уласна, я пачала гэту мару неяк увасабляць у жыццё, некія подступы рабіць да гэтага, і вось адным сумным днём я на прынтары дома надрукавала брашурку нейкую, якая мусіла быць як бы класнай газетай. Там былі ў асноўным проста перадрукоўкі з іншых крыніц часопіса, вось якія выпісвала, напрыклад. І былі нейкія аўтарскія нататачкі, гумарыстычнага характару пра тое, як дзеці не любяць есці ў школьнай сталоўцы. І, значыць, прыпёрла это ўсё прэльсць на класную гадзіну. А у нас такая школа, которая таксама залічыцца ў чарапахі. Агулам такая вельмі творчая атмасфера, тому што усе займаліся нейкім накірункам мастацтва, будь то музыка, танцы, тэатр, выяўленчае мастацтва. Пісаць лабараторку па фізіцы, па скрыпічны ансамбль ці там дыктант па рускай мове пад спевы хора, гэта ў парадку проста. Будзённасць, якая адначасова натхняла. І ўвогуле такая атмасфера ў школе была, што любое твоё памкненне творчае будзе падтрыманае. То бок настаўнікі, адміністрацыя, яны якімсьці чынам былі зацікаўленыя ў тым, каб мы рэалізоўваліся як творчыя асобы. Вось, і то бок прыношу стос папер на класную гадзіну, у нас ёсць цяпер класны часопіс, класная газета. І моя класная кіраўнічка задаволена пацірае ручкі, таму што праект на наступны год у нас гатовы. У нас быў абавязак у кожнага класа мець нейкі праект, які увесь клас мусіць рабіць. І гэта просто задумка моя з каліжанкамі, якія просто размаўлёўвалі па тэксце, па версе нейкія аловачкамі ілюстрацыі рабілі. Гэта стала нашым класным праектам на 4 гады. І мы ўжо там пасля рабілі вёрстку камп'ютарную, адносілі ў тыпаграфію, гэта ўсё друкаваць. То бок было цікава, але паходу было цікава толькі мне, астатнія ціха мяне ненавідзелі за то, што падкінула ім дадатковую працу, яны маглі сядзець гуляць у камп'ютарнай гульні там ці ў футбол з пацанамі. Тут, та Аня Шакель вечна нешта выдумае, халера еберы. Вось, то бок было такое нейкае зацікаўленне ў журналістыцы, і, значыць, такое супадзенне атрымліваецца, што я вучылася ў адной школе з Настай Роўдай, галоўнай рэдактаркай нашай Нівы сёння, якая тады таксама займалася журналістыкай, але таксама на школьным узроўні. Гэта была для мяне ікона проста. Я марыла быць Настай Роўдай, калі вырасту. І у сваім 7 класе я пішу Насці ў кантакціку, што мне рабіць? Я хачу стаць журналісткай, парай штосьці мне. І яна раіць пайсці мне ў школу маладога журналіста пры рэгіянальнай газеце. Гэта 4-я чарапаха. Гэты год у школе журналістыкі проста змяніў свядомасць. Я прыйшла туды дзіцём,
і выйшла чалавекам, які ўжо нешта разумее пра навакольны свет у Беларусі. Тады я зразумела, што, напэўна, журналістка ўсё-такі не для мяне, бо я такі флегматык, хутчэй, якому трэба час падумаць, уцяміць, што адбываецца. А журналістыка такая справа, што трэба мець заўсёды ўключаную галаву, бачыць патэнцыйныя тэмы для артыкулаў. То бок гэта праца, з якой ты ніколі не выключышся па-сапраўднаму. Але Глеб Лабадзенка, які вёў школу, думаю, зрабіў мне такую прышчэпку любові да беларускай літаратуры, таму што ён вельмі захоплена расказваў пра свае сустрэчы з Рыгорам Барадуліным, і ён тады з ім моцна супрацоўнічаў. Это быў 12-13 год, і, па-мойму, акурат у 13-м Барадулін памёр. Памятаю, що сидела на уроках і шкадавала, што мама не пусціла ў Мінск на пахаванне. Але ты тады пісала ўжо вершы ці штосьці такое? Не, нічога не пісала. Ведаеш, это нейкія такія гульні у творчасці яны былі. Я абсалютна не магу назваць гэта вершамі. Рыфмаваначкі. Нешта такое, да. Пра бабуліных трусоў. Моя бабуля трымала. Мяне ўсё вербавалі на алімпіаду па беларускай мове і літаратуры, і таму гэтыя заняткі мяне крыху таксама падштурхоўвалі нешта папісваць, але абсалютна гэта не было вершамі і паэзіяй. Я тады думала, што я не разумею, не ўмею гэта. Вельмі цяжка было водгукі пісаць на паэтычныя творы. Яно прарасло праз час, хутчэй. Лабадзенка мне прышчыкнуў з цікаўленасцю чытанні. І вось праз тыя гады, некалькі год, 4-5 гадоў, я шмат чытала беларускай літаратуры. Можа быць, пачала з таго ж Барадуліна, кніжка, которую выдаў Лабадзенка, акурат кніга рукапісу «Лепей». Пасля мне стала вельмі цікава, што адбываецца ў беларускай літаратуры сёння, і я палявала на сучасную беларускую літаратуру, змусіла маму падпісаць мяне на дзеяслоў і маладосць. У мяне стаяць у маладзечні у бацькоў гэтыя стосы часопісаў. І тады яшчэ выйшаў праект «Літара А» з чытаннямі сучасных збольшага. Там было розна, Янішыц, там была таксама і Богданович. І адным днём яно прарвало, і я нешта пачала пісаць такое, да. Гэта колькі табе было? Апошні клас школы, то бок 17. Пачала пісаць у 17 гадоў, памятаю гэта дакладна. Летам перад 11 класам, так. Баба Маня нарадзілася ў сям'і з палямі, сенакосам і лесам. Бацька ведаў, як сабраць радыё, і не жадаў ведаць ні кукарэку ад чалавека пад сталінавым партрэтам. Радыё, палі, сенакосы, лес забралі разам з бацькам. У сям'і нарадзілася ціша. Пакой лішні аддалі ў вайну партызанам. Куды ідзеш, дзяўка? Мама па хлеб паслала, прыкрывала хусцінкай лекі. Агонь над хатай палаў, як 3 нямецкіх цукерак, абгорткі чырвоныя, некалі. Паштальёнкай разносіла весткі, і благія, і добрыя. Жыццё, як карова, бела-чорнае. Будоўваўся дом, насаджваліся гароды, малако калгасных кароў вылівалася ва ўзнагароды. Расхрыстаныя грудзі квяцістага халата. Беларусь, тая самая хата. Я сёння сніла бабу Маню. Да змен надвор'я, да туману. Пазней у тваім жыцці здарыўся твой лінгвістычны універсітэт, ці штосьці было да гэтага? Не, акурат пасля школы я паступіла лінгвістычна. Чаму лінгвістычна? Цябе цікавілі мовы, ангельская, не ведаю. Так склалася, я скажу. У сярэдняй школе я мела гэты романтычны, самаахвярны намер пайсці на філфак і пасля выкладаць беларускую мову ў школе, каб прывіваць дзеткам любоў да роднай мовы. Але бацькі і іншыя мудрыя людзі проста праўдамі-няпраўдамі мяне адгаворвалі ад гэтага ўсяго, і я удзячная за гэта, таму што думаю, што МДЛУ мне даў больш, чым
мог бы даць філфак нават яго германскае аддзяленне, по-моему, так яно там называецца. То бок, калі б я нават вывучала англійскую на філфаке, гэта была б зусім іншая гісторыя. Таму што я пра гэта шмат разважала акурат у 2020 годзе, калі у нашым універсітэце актыўна студэнты і выкладчыкі выступалі супраць гвалту і увогуле праяўлялі сваю грамадзянскую пазіцыю. Я думала, чаму так адбываецца, чаму наш універсітэт як бы у лідарах у гэтым плане. І мне здаецца, гэта адбылося, таму што, па-першае, калі ты выходзіш з лекцыі па мовазнаўстве, па лінгвістыцы з думкай, з разуменнем ясным, з навуковымі доказамі таго, што карціна свету залежыць ад мовы носьбіта, ад тваёй роднай мовы. Чым новая мова, тым іншая карціна свету. Гэта прымушае паглядзець на свет увогуле, на ўзаемадзеянне людзей па-іншаму. Таксама літаратура, якую мы чыталі і аналізавалі вельмі шчыльна, мела ў сабе гэтыя каштоўнасці. Увогуле, можа быць, некаторыя людзі назовуць гэта павестачкай там, ці нешта такое, але у замежнай літаратуры тэмы фемінізму і, напрыклад, ЛГБТК плюс правоў і увогуле вось кахання былі прысутныя. Мы абмяркоўвалі гэта на парах. І хаця, можа быць, для такіх жа заняткаў у іншых універсітэтах нашай краіны гэта магло б быць нечым такім нестандартным, назовем гэта так. І тут, можа быць, я б хацела зрабіць шаут-аут такі вогуле кафедры замежнай літаратуры у МДЛУ і, напэўна, сваёй выкладчыцы Наталі Жлоба, якая з'яўляецца палітвязанкай. І проста ёсць выкладчыкі у МДЛУ, якіх як бы СМІ падхапіла і панесла, і шмат хто ведае пра іх, напрыклад, пра Наталю Дуліну, якую першы раз затрымалі перад тым, як власна мы ўвогуле пазнаёміліся, бо у нас мусіла быць лекцыя з ёй, і вось яна так і не дайшла да яе, у нас адмянілі ўвогуле гэты прадмет, мы самі неяк яго там праходзілі сабе. Вось, ці прафесар, легендарны прафесар Стулаў, таксама шырока вядомы ўжо грамадскасці, а вось людзі, якія таксама цудоўныя прафесіяналы, гэта, напэўна, была адна з маіх любімых выкладчыц увогуле за 5 гадоў навучання, як бы так прыходзіць незаўважнымі, магчыма, таму што часы крышачку змяніліся, і ўвогуле. Карацей, хачу аддзячыць ёй за вельмі цікавыя і карысныя заняткі. То бок, моя любоў да літаратуры, яна, в прынцыпе, мела дзе разгарнуцца ва універсітэце. І там жа я зразумела, што я ўвогуле люблю не канкрэтную мову, а мову як такую. Таму што як сістэма, яна вельмі цікавая. І гэтыя ўзаемаадносіны паміж рознымі мовамі, як яны перагукаюцца, там машуць ручкай адна адной, гэта фантастычна. Як мы ведаем, у твоёй кнізе ёсць пераклады, і, магчыма, я так думаю, што ты і раней штосьці перакладала, там, напрыклад, для сябе. Ці не думала ты проста займацца перакладам, паколькі ты добра ведаеш мову? Якое месца зараз займае, не ведаю, англійская ці яшчэ некая мова ў тваім жыцці? Насамрэч, няма гэтых перакладаў з мінулага. Гэта занадта самадысцыплінуючы занятак, то бок трэба зашмат самадысцыпліны, каб гэтым займацца, якой я не маю, на жаль. Калі прыціснець і ўжо калі моцнае натхненне накрые, тады я магу нешта паперакладаць, але тыя спробы, я нават іх не памятаю. Напэўна, яны былі, але іх было няшмат, і наўрад ці яны былі ўдалымі. І недзе там забыліся, згубіліся. З такіх вартых цікавых рэчаў можна адзначыць пераклады Прибенс з нарвежскай мовы. Гэта выключна здарылася праз праект шведскага пэна. Гэта найлепшы досвед перакладу іншага аўтара, не сябе. Таму што так, я спрабавала перакладаць сябе. Гэта цікава. Гэта спроба ўзнавіць твор у плоскасці іншай мовы, і ён пачынае іншую афарбоўку набываць праз гэта, але паэтыку як бы не губляе. І мне вось гэты працэс таксама падабаецца. Так, і наконт Прі было як бы дарам мець аўтара побач і магчы кансультавацца. Гэта, канешне, спрэчнае пытанне ўвогуле для перакладчыкаў, ці варта пытацца аўтара, ці правільна так перакладаць ці не, але я лічу, што так варта. Хто, як не аўтар, тебе скажа, што ён меў на ўвазе, і
і дапаможа з выбарам у спрэчнай сітуацыі. Вось, таму я б з задавальненнем паперакладала такім чынам яшчэ. Ну, зараз, глядзі, ты знаходзішся ў Польшчы, ты ведаеш польскую мову недасканала, ніхто з нас не ведае дасканала нейкія мовы, але, можа быць, гэта таксама і такая магчымасць для цябе узнавіць нейкія пераклады, працу над перакладамі, знайсці, як казала недавно Сабіна Берло, кагосьці свайго у польскай прасторы, напрыклад, і такім чынам нейкія сувязі ўсталяваць, не ведаю, адчуць побач больш паэзіі. Прекрасная ідэя, але, на жаль, пакуль я не маю знаёмстваў сярод сучасных польскіх паэтаў. Я думаю, што калі так складзецца, што мы пазнаёмімся, пасябруем, і мне спадабаецца паэзія некага з іх, я паспрабую відавочна. Проста як бы жыццё само так падкідвае магчымасці, падкідвае ідэі, і пакуль гэтага са мной не здарылася. Я чытаў крытычную рэцэнзію на твой зборнік ад Веры Бейкі, і мне зацікавіла тое, што яна напісала, такая недакладная цытата. У Ганны Шайкель акцэнт робіцца на фанетыку і ідыяматыку, якая размывае асобнае слова і актуалізуе ягоны неўлоўны вобраз. І таксама вось на кватэрніку, які ў цябе недавно быў, ты казала нешта падобнае пра тое, што шмат якія вершы пісаліся проста з некай такой цікаўнасці і гульні з мовай, і нейкія такія эксперыменты ты рабіла з гэтага. І калі вярнуцца да часоў, калі ты пісала гэтую кніжку «Цела мігдалу», якія ўражанні ці пачуцці ты запомніла з гэтага доўгага, напэўна, працэсу пісання кніжкі? Што ты адчувала? Ці адчувала ты вось гэта, што яна заўважыла ў твоей паэтыцы? Здзіўленне, усведамленне сваёй уласнай паэтычнай эмоцыі, што ты нешта вось такое грамаднае можаш. Так, абсалютна. Я заўсёды, ці ў большай ступені пры напісанні паэзіі гляджу на слова і на спалучэнне словаў. Я выходжу з фанетыкі, выходжу з гэтага звыклага ўжытку слова, люблю у нязвыклы кантэкст яго ставіць і пасля ствараць сувязі паміж гэтымі словамі, паміж радкамі, так будаваць твор, каб адно і тое ж слова цягам верша набывала, набрыняла сэнсамі. Гэта мой любімы занятак, гэта тое, чаму я пішу. Магчыма, на пачатку заўважаць такія цікавыя сувязі паміж словамі, ці проста новае слова, ці сугучча слоў было лягчэй, цікавей. З часам ты проста прызвычайваешся да мовы і ўжо становіцца руцінай, і вось гэтага здзіўлення мове становіцца менш, і таму гэтае здзіўленне не просіцца ў тэкст. Можа быць, таму як бы я і цяпер не пішу. Але так, абсалютна Вера вось быццам бы сядзела і глядзела, як я пісала ўсе гэтыя гады. Напісала верш, і яно... Хадзіла, радавалася. Гэта тое адчуванне. Так, не з кожным вершам, толькі самымі ўдалымі, але было такое. Нават апошнія вершы, которые я дапісвала ўжо пад кніжку, тое самае адбывалася. Напісала і здзіўлялася сама таму, што я напісала. І я думаю, што гэта найлепшае, што ёсць у творчасці. Здзіўляцца самому свайму ўласнаму тэксту. І калі ты здольны здзіўляцца гэтаму ж тэксту праз некалькі гадоў пасля таго, як ён напісаны, я думаю, што гэта добры тэкст. Я зараз паспрабую сфармуляваць такое пытанне. Можа быць, нават не пытанне, а проста такі каментар, і ты, можа, неяк адрэагуеш на яго. І вось пра гэта здзіўленне я проста падумаў, што ў мяне часцей адбываецца так, што, напрыклад, я ўжо нешта напісаў, і пасля я гэта перачытваю, і тады здзіўляюся. А бывае таксама, але ў мяне рэдка, што ты спачатку нешта прыдумваеш, і ў працэсе здзіўлення гэта адбываецца. Як у цябе гэта? Ты спачатку, напэўна, я думаю, што, можа быць, першы варыянт табе больш пасуе, не? Што ты адразу вось гэта... І так, па-рознаму. Гэта ж жывы арганізм. З адным вершам у працэсе пішаш і здзіўляешся, і дапісваеш, і зноў здзіўляешся. А пасля праз год глядзіш і думаеш, што за здубавецце ў не буду нікому выказваць. А ўжо позна недзе апублікавана. А бывае, што толькі калі дапішаш, бачыш сэнс. Неважна, я не фокусуюся, калі яно адбываецца. Галоўнае, каб гэта здзіўленне адбылося, бо без яго
паэзіі няма, я лічу. Не, ну я згодна, што увогуле здзіўленне гэта класна, калі ты можаш здзівіцца неважна сваім ці іншым рэчам. Вось, дарэчы, якраз і наступнае пытанне пра тое здзіўленне, якое да цябе прыходзіць, калі ты чытаеш кагосьці іншага, не сябе, нейкі іншыя вершы. Можаш узгадаць топ-3 сваіх найбольшых здзіўленняў паэтычных. Я пагавару пра уразлівасць, пра ўражанне ад тэксту, і як ні дзіва, гэта быў празаічны тэкст, напэўна, апошні, які я прачытала, «Хвілінка» Ігора Бабкова. Гэта раман, але, на маю думку, там шмат паэзіі. Можа быць, я плытаю паэзію з філасофіяй, можа быць, яны часам такія сёстры-блізняткі. Літаральна там на кожнай старонцы былі рэчы, які хацелася смакаваць. Вось калі тэкст хочацца смакаваць, напэўна, хутчэй паэтычны, чым празаічны. Мы звыклі думаць, што у прозе важнейшы, там пераважае сюжэт, героі, іх развіццё, але там менавіта назіранне аўтара за светам, яно вельмі захапляе і хочацца за ім пайсці. І вось менавіта рассмакаваць гэта ўсё, даць час прарасці ў сабе. Яшчэ некага трэба накідаць? Не, можа быць, дастаткова. Я, дарэчы, падумаў, што празаічны тэкст можна таксама спрымаць як паэтычны, і падумаў, што гэта можа быць для мяне, і я вось таксама з нядаўна прачытанага, напэўна, адразу ж узгадаў кніжка Машы Бадзей. І вось гэты яе тэкст уступны. Там як бы уступнае слова, я не ведаю, як гэта назваць. І гэта пра тое, што ён зацягвае адразу ж. І гэта такі, проста згустак нейкіх, там настолькі ўсё насычана, вось ён як паэтычны тэкст успрымаецца. І другія тэксты, гэта вось Ганны Янкуты, «Час пустазелля». Для мяне гэта вельмі паэтычная кніжка. Всё, ты па гэтым пытанні не будзеш дадаваць, акрамя Бабкова? Не хачу паўтараць. Паэтычна... Хаця б кагосьці назаві. Мае сланы і чарапахі тут, напэўна, гэта Віталій Рыжкоў. Тое, што я шмат разоў чытала і чула адны і тыя ж тэксты, яны змаглі для мяне раскрыцца па-новаму кожны раз. І некаторыя тэксты, напрыклад, да канца зразумела, я думаю, толькі праз гады. І гэта цікава. Цікавае адкрыццё такое. Напрыклад, да мяне дайшло, што тэкст «Два скрыпачы» — гэта ж пра два бакі аднаго чалавека, гэта змаганне ўнутры. Я не разумела гэтага. Некалькі гадоў мне падабаўся гэты тэкст, але пасля так цюк на чарговы раз, калі ты чуеш, думаеш, нармальна, можна было ставіць вокладку Fight Club як ілюстрацыю да гэтага верша. І Вірджынія Морт таксама для мяне прыкладна такая ж, у сэнсе, што яе тэксты таксама некаторыя ведаю на памяць, і штораз, як я іх сабе чытаю, як узгадваю, яны з іншага боку мне граць, пераліваюцца на сонца. І горы прыселі, як бегуны на старце. На маім настрой, можа быць, ці самаадчуванне ў гэтай у дадзенай кропцы часу. Так здарылася, што гэтых двух аўтараў я шмат ведаю на памяць, і яны усплываюць часам. Мне крыху шкада, што гэта сучасныя аўтары ўсе, што я дрэнна ведаю класіку. Хаця Богдановича перачытала ўздоўж і ўпоперак, але, можа быць, проста сучасныя вершы адпавядаюць больш таму, што адбываецца. Класікі пра вечныя, сучасныя аўтары пра... З іншага боку, яны ж тады таксама пісалі і ўпісваліся ў нейкі пэўны кантэкст. І яны таксама пісалі пра тыя, каго мы зараз называем класікамі, яны пісалі шмат чаго адбывалася, яны адгукаліся на нейкія падзеі. Просто, напэўна, мы бяром з сабой тое, што з'яўляецца універсальным, тое, што можна прыкласці да нашага часу, напрыклад. Магчыма, штосьці, што мы пішам, і хтосьці будзе прыгадваць хаця б адзін радок, адзін слупок праз гадоў 20. Вось крывава-млечны шлях майго цела. Бяжы. Я круглая, як поўня, вернешся, напэўна, ў кропку А. Я крывавая, як рудая поўня, раву. Я вялікая, як жнівеньская поўня, рады. Кратары майго твару кратай.
снежань, студзень, люты, чэрвень, ліпень, руды. Туды, дзе моляцца на месяц малпы хадзем. Поўню, як булку з'ем. Малако майго цела збегла з ім. Я хотел сейчас спытаць вось пра тое, што для цябе ёсць паэзія, вось акрамя здзіўлення, напрыклад, што ты выдзяляеш для сябе як паказчыкам паэзіі. Вот калі ты чытаеш штосьці, нейкі твор, і ты такая, вот, гэта, напрыклад, хорошы верш. І другая частачка пытання, зыходзячы з таго, што для цябе ёсць вось гэта паэзія, нейкія паказчыкі, чаго з таго, што для цябе важна, табе, напрыклад, можа быць, не хапае вот у цэлым у сучаснай беларускай паэзіі? Для мяне паэтычны тэкст мусіць быць пазбаўлены словаў без нагрузкі. Паэтычны тэкст — это максімум сэнсу на мінімум словаў. Я так лічу. Хаця ёсць паэты іншай паэтыкі, але ўсё адно, як Адамовіч пісаў. Такі прыём ён выкарыстоўваў, што там распісваецца гісторыя вялікая, а пасля гэта ўсё было для таго, каб панчлайны, які ў канцы даць. То бок кожнае слова мусіць мець мэту. У прозе яно можа праканаць і без мэты, хаця таксама непажадана. Але у паэзіі это проста немагчыма, каб яно боўталася без справы. Таксама адсутнасць шаблонаў. Шаблоны гэта і клішэ гэта смерць для паэтычнага тэкста. Калі ты можаш прадказаць наступнае слова, наступны радок. Гэта класны матэрыял для поп-песенькі. Паэзія не. Вось другі пункт, ён усё адно пра здзіўленне, да? Бо ты не можаш дзівіцца, таму што ты можаш прадказаць. Ёсць яшчэ думка пра тое, што паэзія мусіць быць напісана мовай, якой ты не будзеш гаварыць у жыцці, але я б паспрачалася, напэўна. Я б таксама. З гэтым. Таксама і з клішэ можна паспрачацца, бо клішэ могуць мець сэнсавую нагрузку такую, што яны мусяць там быць клішэраванымі клішэ. Такая мета-іронія можа быць. Табе гэтага хапае у нашай паэзіі беларускай сучаснай? Ці ты б хацела чагосьці яшчэ? Ці табе бракуе гэтага здзіўлення, напрыклад? Хай будзе ўсё. Хай будзе і благое, і добрае. Чым больш, тым лепш, насамрэч. І я не магу назвацца проста экспертам па беларускай паэзіі. Шчыра. Я не так шмат чытаю. Дарэчы, як ты думаеш, вось проста ёсць пісьменнікі, напрыклад, паэткі, якія шмат чытаюць і наведаюць там гісторыю літаратуры нейкай пэўнай, уласнай, ці яшчэ нейкай іншай. Ёсць паэткі, якія чытаюць мала. Ты да якога? Ты, я разумею, да другога боку адносішся? Да другой катэгорыі? Я хацела падносіцца да першага, але, напэўна, ўсё ж такі да другога. Насамрэч, чытанне, асабліва папярэднікаў, правераных часам паэтаў, яно спрыяе, яно дапамагае, яно цябе закідвае вышэй далей у тваёй паэзіі. Ты вучышся ў іх. Ты ведаеш, як можна рабіць. Ты не паўтараеш іх памылкі ці проста вынаходніцтва. Да? Ты не вынаходзіш ровар папросту. Калі ведаць гігантаў гэтых, можна стаць да іх на плечы і быць вышэйшым. Ці можна быць выдатным паэтам-паэткай і асабліва не ведаць? Гэта дае табе смеласць, бо ты думаеш, што ты першы гэта робіш, і гэта іншая эмоцыя. Ты не сумнеешся, гэта публікаваць ці не, гэта выдаваць ці не. Тэкст добры, ўсё, пускаем, хай ідзе. А калі ты ўжо начытаны аўтар, то... Напэўна, ты пачнеш сябе абмяжоўваць ужо нейкім. Так, то ж гэта ўжо было у таго, а гэта ў таго было. І таму, да, складаней знайсці свежае гучанне, можа быць. І не ведаю. Можна па-свежаму гучаць і без чытання. Я ўжо запыталася. Я думаю, што, напэўна, гэта ўсё ж такі таксама залежыць ад асобы, нейкага кантэксту, дзе чалавек жыве, не ведаю, чым ён увогуле цікавіцца. І таму што, магчыма, якраз вось гэта таксама адмежаванне таксама можа быць вельмі карысным. Ты можаш не аглядацца, не азірацца на іншых, а проста ствараць, як ты казала, вось, такую смеласць мець, рабіць то, што ты лічыш, што гэта
Класна. Так, ты так бомбардируеш свет сваімі творамі, а ён ужо па месцах усё расставіць. Час і свет, і ўвогуле ўсё. Карацей, тут няма нейкіх правільных, неправільных шляхоў. Спачатку казала ўжо таксама трошкі пра тое, што ты ўжо не пішаш. Мне цікава, калі прарве плаціну, як цудоўным вершы Ганны Комар. Увогуле, чаму так склалася, што ты зараз не пішаш? Ці ёсць нейкія спадзяванні, што хутка надыдзе той час, калі ты адказ на пытанне, што ты зараз пішаш, ты можаш сказаць, што я пішу новую кніжку. Не ведаю, я не ведаю, ці я буду пісаць яшчэ. Напэўна, змушу сябе ўсё ж таку, бо ведаю, што магу нешта вартае яшчэ напісаць. З гэтым трэба навучыцца жыць. Я яшчэ вучуся, так, з тым, што я не той чалавек, які не можа не пісаць. Я магу не пісаць спакойна, мяне гэта не турбуе. Я думаю, толькі вось у гэтым юнацтве такім свежым і цёплым яно прасілася і раілася ўнутры, як пчолы, што пакуль не выпішаш, то будзе цябе турбаваць. Цяпер такога абсалютна няма, але ёсць ідэі, за што можна было б узяцца. Але зноў жа, як і з перакладамі, гэта выключна самадысцыпліна, арганізацыя. Магчыма, мне недастаткова матывацыі гэтым цяпер заняцца. Вось цяпер мне цікава было б пазаймацца калажамі, напрыклад, да? А не паэзіяй. Паспрабую, што з гэтага атрымаецца, паглядзім. Былі нейкія ідэі наконт паэтычных кніг, але не ведаю, ці яно б атрымалася добра. Абсалютна не ўяўляю. Я не пісала добрага паэтычнага тэксту 2 гады, напэўна. А вот свежай думкі, з якой можна было б выпісаць тэкст паэтычны, не было больш, чым 2 гады. І я не ўпэўнена, што яно вернецца. Магчыма, можа быць, гэты час можна скарыстаць для перакладаў. Ты якраз сказала таксама на кватэрніку пра тое, што табе было б цікава перакласці цэлую кніжку вершаў вось гэтага аўтара, который ёсць у кніжкі, я забыла яго імя. Да, Дэвід Герберт Лорэнс. Так, мне было б цікава, але я ведаю, што я сама не здолею гэта зрабіць. Я магу зрабіць чарнавікі, але мне неабходны проста як паветра для перакладу добры рэдактар. Я не думаю, напрыклад, што гэта такая праблема, тыпу знайсці рэдактара. Гэта можа быць цяжка, але гэта не нешта немагчымае такое. Тут проста ў нейкія побытавыя пытанні ўсё ўпіраецца, разумееш? Это арганізацыя працэсу пісьменчага, перакладчыцкага, так? Ёсць праца, там нейкія такія рэчы, якія трэба рабіць, жыццё проста побыт. Таксама, хто пагодзіцца проста так табе рэдагаваць кнігу. Я не ўпэўнена, што ёсць зацікаўленыя выдаўцы, так, якія хацелі б гэтую кнігу выдаваць. Божа мой, нейкі Лорэнс. Давайце празаічны тэкст. Я думаю, што былі б ахвочыя яго выдаць. Таго ж каханка Ледзі Чаттерлі, секс па-беларуску, вау, клас. Вось, калі ласка, можна празаічна перакладаць. Дзякуй за дазвол. Не ведаю. Цікава было паспрабаваць, але гэта хутчэй мае такі ваганні. Апошняе такое пытанне. Ці ёсць у цябе нейкая патрэба нешта расказаць гэтаму свету? Не ведаю. Гэта пра тое, што магло б стаць асновай для тваёй другой кніжкі. Што табе, напэўна, больш як паэтцы хочацца яшчэ сказаць? І як? Нічога. Я кажу, мне няма рэчаў, якімі мне хочацца дзяліцца. Яны, магчыма, былі вось у гэтым юнацкім максімалізме, так, што ты думаеш, што ты самы разумны, і ты бачыш рэчы, якія больш ніхто не бачыць. Ты такая асаблівая, не такая, як усе. І вось глядзіце ўсе, што я бачу, што я адчуваю. Гэта сышло проста з узростам. Магчыма, праз мой метад пісання, мой сам тэкст, так, мяне можа некуды вывесці, што здзівіце мяне некага яшчэ, але трэба з нечага пачынаць, а мне няма з чаго пачынаць. Няма нейкай праўды, якую хочу данесці, няма гісторыі. Хаця мяне вельмі натхніла
канцэпцыя кнігі вось Прі Бэйнс, про якую я згадала, нарвежскай молодой-паэткі, якая ў сваёй дэбютнай кнізе проста апісала сваю сям'ю. Як проста? Гэта паэтычныя тэксты, гэта не было апісання сям'і, але там кніга падзелена на две часткі, мужчынскую і жаночую, умоўна, то бок усе сваякі, я так разумею, па матчнай лініі, па мячы і па кудзелі. Яе індыйскія карані, гэта, то бок, там суправаджалася усякімі каларытнымі з'явамі. Адначасова вельмі паэтычна. Паколькі для мяне сям'я важную ролю увогуле ў жыцці грае і натхняе мяне на шмат якія рэчы, увогуле, гісторыя сямейная. Мне было б цікава зрабіць рэсёрч такі па сваяках, па сямейнай гісторыі, але, на жаль, я не упэўнена, што я маю доступ да гэтага цяпер. Гэта нашмат складаней стала в арганізацыі пасля таго, як я з'ехала. Таму ідэя як вісела, так і вісіць. І ўвогуле, я збіраюся вельмі шмат гадоў гэтым займацца. Нават без паэтычнай кніжкі проста збіраць сямейны архіў. Але шмат гадоў пра гэта кажу, мае сяброўкі ўжо кажуць, маўляў, ты ўсё кажаш, а калі ты зоймешся гэта? Так пра шмат што, напэўна, на маім жыцці. Кажу, думаю, але ніяк не возьмуся. Нейкая цытата з верша, вось якая сёння табе актуальная? Пытанне класнае. Але ёсць рызыка зноў працытаваць Рыжкова ці Морта. Няхай будзе. Боже. То будзе амаль цэлая страфа. Пачатак верша «Анклаў», які аўтар адмаўляўся прызнаваць вершам некаторы час і лічыў толькі тэкстам для рэпу. Унутраны горад, як верш, з адзінай метафорай, пляскаты і просты. Па ім у імжы вострай, лёгка прайсці ад мяжы да мяжы, абы было з кім. Тут я спынюся і, можа быць, падкрэслю, абы было з кім. Няхай ва ўсіх слухачоў будуць побач блізкія людзі, якія гатовыя прайсці з імі ад мяжы да мяжы па імжы і па волкім надвор'і. Дзякуй за цудоўную размову і спадзяюся, можа быць, калі-небудзь яшчэ запішам, калі твая другая кніжка выйдзе, і мы запішам з табой размову. Гэта была Аня Шакель. Дзякуй. Можна Ганна, мяне таксама называць. Добра, дзякуй вялікі. Мне вельмі прыемна паразмаўляць. Пакуль. Эпізод запісаны з удзелам Артура Камароўскага, Ганны Шакель і Александра Карнічука, а таксама пры падтрымцы Free Belarus Центр. Шукайце нас на платформах для падкастаў і дзяліцеся спасылкай з сябрамі і сяброўкамі. Прыемнага праслухоўвання.